Першым пунктам у праграме афіцыйнага візіту ў Брэст Міхаіла Бабіча стаў мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой». Супрацоўнікі мемарыялу правялі для высокага госця экскурсію. Міхаіла Бабіча азнаёмілі з экспазіцыяй музея вайны «Тэрыторыі міру». Асаблівая ўвага праекту саюзнай дзяржавы па рэканструкцыі мемарыяльнага комплексу. Потым расійскі дыпламат усклаў кветкі да вечнага агню, а таксама спыніўся ля мемарыяльнага знака горада-героя Керчы і ўшанаваў памяць студэнтаў і выкладчыкаў Керчанскага політэхнічнага каледжа, загінуўшых напярэдадні ў выніку тэракта. У музеі абароны Брэсцкай крэпасці Міхаіл Бабіч пакінуў запіс у кнізе ганаровых гасцей. Таксама ў праграме візіту расійскага дыпламата было наведванне вядучых брэсцкіх прадпрыемстваў «Санта-Брэмар» і «Савушкін прадукт». Для абедзвюх кампаній рынок Расіі заўсёды быў стратэгічна важным і перспектыўным. Так, у аб'ёмах экспарту «Савушкіна прадукта» экспарт у Расійскую Федэрацыю складае каля 80%. Толькі за 9 месяцаў гэтага года прадпрыемства паставіла на рынок Расіі прадукцыю на суму звыш 11 мільярдаў расійскіх рублёў. Для эффективной работы на российском рынку компания створила в Москве два гандлёвых дома. Я надеюсь, что в ближайшее время мы поедем изучать уже рынки России по-другому, потому что «Савушкин продукт» все равно в любом случае мы будем расширяться. Надеемся, что скоро одно из предприятий появится у нас и в Российской Федерации. У нас сегодня есть около 10 областей, которые готовы с Российской Федерацией сотрудничать именно с «Савушкиным продуктом». Гэтыя і шэраг іншых пытанняў абмяркоўваліся падчас візіту пасла Расіі Міхаіла Бабіча на прадпрыемства. Па словах расійскага дыпламата, спектр супрацоўніцтва абедзвюх краін даволі шырокі. У першую чаргу гэта датычыцца эканомікі. Мы смотрим и изучаем ситуацию, связанную с предприятием, либо где есть российский капитал, или есть большой объем кооперации с российскими предприятиями, большой объем реализации либо на российский, либо на белорусский рынок. То есть там, где есть как раз торгово-экономические отношения между Россией и Беларусью в рамках союзного государства. Ну и, так сказать, весь спектр вопросов, которые есть в межгосударственных отношениях между Россией и Беларусью, мы стараемся в рамках поездок по регионам республики посмотреть, поговорить с коллегами, понять, что сегодня еще до конца, так сказать, не работает вот на том уровне, на котором нужно работать в союзном государстве. У інтэрв'ю журналістам расійскі дыпламат адказаў і на шэраг іншых пытанняў, у прыватнасці аб вырашэнні праблемы перасячэння беларуска-расійскай мяжы грамадзянамі трэціх краін. Сейчас в высокой стадии готовности уже находится проект соглашения о взаимном признании виз. Он сейчас проходит процедуры межгосударственных согласований и в России, и в Беларуси. Но я не буду сроки называть, чтобы, не дай бог, что называется, не сглазить. Да, но надеюсь, что в ближайшее время мы такой документ окончательно согласуем, он будет подписан и создаст необходимые правовые условия для того, чтобы граждане третьих стран в рамках союзного государства перемещались по одной визе, которую они получат либо в России, либо в Беларуси. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».